Турнір «Палескія надзеі» зноў збірае дзіцячыя хакейныя клубы. На гэты раз на лядовай арэне Палескага дзяржуніверсітэта. На працягу 3 дзён команды з Беларусі, Украины и Латвии паспрачаюцца за званне лепшай. У нас на этом турнире участвует 8 команд. 2 команды представляют Латвийскую республику. Дальше участвует еще команда из Украины, Донбасс, Дружковка. Вот. И остальные у нас, в принципе, все представители Беларуси. Першая гульня першага круга і на лёд выходзяць каманды групы А. Турнір распачынаюць пінскія ястрабы і госці з Рыгі. Хакейны клуб «Пардаўгава». Латышы ў міжнародных хакейных турнірах удзельнічаюць пастаянна, але на спаборніцтвы ў Пінск приехали упершыню. Выезжаем и очень часто, стараемся 2-3 раза в сезон хоккейный. Ездим, вот и в Питер ездили недавно, ну и везде ездим. У вас тут в Пинске первый раз мы, но очень понравилось, очень хороший комплекс у вас, новый, все такое интересное, все удобное, рядышком со стадионом, хорошее питание. Очень все понравилось. Надеемся, будем приезжать почаще. Усяго за час спаборніцтва у команды выступяць 5 разоў. У выніку і будзе вызначана команда пераможца. Кубкі і каштоўныя прызы таксама атрымаюць лепшы брамнік, бамбардзір, нападаючы і абаронца. Тацяна Будгусаім, Людмила Салдзіна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».